Вітаю, я Васіліна, ды гэта рубрыка «Вася, прыбірайся». У мяне сёння ёсць прыблізна 5 хвілін, як заўсёды. Мне трэба зрабіць макіяж, ды я не ведаю, як гэта я буду ўсё паспяваць. Пачынаю з глоу-фільтра Адра Луі. Калі я не ведаю, які макіяж зрабіць, гэта будзе заўсёды класная ідэя. Спонж. Мая прычоска inspired by манетачка, але я чакаю, што гэта будуць класныя локаны. Пабачым. Я чамусьці ўзяла даволі шмат тона. Я не ведаю, ці ёсць час у мяне нанасіць мой скульптар, але я вельмі хачу гэта зрабіць. Ды румяны. У мяне гэта арт-візаж. Адразу лепей. Любімы гель для броваў. Мой фіксатар дзесьці ў іншым пакоі, і гэта вельмі дрэнна. На губы ў мяне проста бляск, якога ўжо амаль няма. А зараз самае цікавае гэта прычоска. Гэта нядрэнна, але праблема ў тым, што ў гэта яшчэ вільготнае. Вау! Але вайб мне падабаецца. Абавязкова падпісвайцеся і дзякуй вам за прагляд!